Учаць з песней. Лаышскія дайны. Пераклад Птра масальскага Чтае Яўген пра мужковскі. Нарадзілася я з песняй, век жывое з песняю, С песняй плачам пахаваюць на пясчанай горачцы. Хто ўсе песні можа спець і ўсе словы выказаць лічыць на небе зоркі з мора гальку выносіць дзе ішла і дзе хадзіла не была засмучаная з песняй жыта ў поле жала пытлявала з песняю Ч цяржэй мне чым гаротней тым званчэй я заспяваю тым званчэй я заспяваю слёзы выціраючы Я радзілася ў матулькі салавейкі, як спявалі. Хопіць песень, каб спяваць, хопіць соу, каб гутарыць. Хопіць песень у мяне на ўсё о доўгае. Іх з клубка великкага по адной размотваю. Не падумайце вы людзі, што ў нас мала песнік, у бабулькі ў куферку на сто год запасена. Дзе б не петь? Калі б не петь, будзе ў досталь песнік, Не прапеўшы адной, новых сто прыдумаю. На паўголаса спяваю, людзі ўсё здзіўляюцца. А тады, што з імі будзе, як пушчу ўсім голасам. Зонка песня разлівайся панад лесам дрэвамі, Ха у вёссы хлопцы чують песеніцу здатную. Дрэвы, Макаўкі схіліце, голоасы верхам хай ляціць, Гоа верхам хай ляціць, Хай мой хлопец слухае. Ззвонкім голасам сваім малайца паддраніваю, Ну, а той заслухаўся слёзы выціраючы. Што ты песню пачынаеш, як усю не ведаеш, Людзі скажуць, што не ўмееш дарабіць работаньку вакол цвіце чаромха, пасяродку яблнька, Навакол пяюць дачуушки, пасяродку маманька. Маці ўсё мяне ужчувае, што я песенькі спяваю. Не магу я сэрцам зладзіць, Сэрца ў шчасце так і млее. Дык няўжо мне сэрца гэта захаваць на дно марское. Татка вінны, а не мамка, што хаджу спяваючы, На калыску жертву высек, дзе салоўкі шчоккалі. Чуеш, як пяюць сялянкі, Не лісток не зваліцца, А запелі снічанкі, дрэвы захисталіся. Спой мне песню лесснічанка, песень многа ведаеш, Наспяваў тебе саловка у кусточку седзячы. За ракой пяюць дзяўчаты. Проста не наслухацца. Я по па голасу пазнаю, дзе моя каханая. Заспявай жа серацінка, песень многа ведаеш, Без статулькі без матулькі песній суцяшаешся. За ракой пяюць дзяўчаты, Ды ў тумане не відаць. Шапку зняў, дыну махаю, каб туман развеяўся. Дай мне Божа, так памерці, яктатульлька, маманька. Паміраўтатулька з песняй. Мамка з песняй памірала. водле выдання, Мінск мастацкая література, 1987 год.